З надыходам зімы асабліва хочацца яркіх фарбаў. І хай лета наступіць яшчэ не хутка, выхад ёсць. Супрацоўнікі раённага гісторыка-краязнаўчага музея прапануюць вам наведаць новую выстаўку папугаю, якая дакладна падорыць вам масу станоўчых уражанняў. Яркая цікавая выстаўка адкрылася на гэтым тыдні ў раённым гісторыка-краязнаўчым музеі. У якасці экспанатаў жывыя, рознакаляровыя і галасістыя птушкі. Больш за 15 відаў папугаяў размясцілася ў выставачнай зале музея. У кожнага з іх свой характар і свае асаблівасці. У пачатку экспазіцыі размяшчаюцца так званыя пеўчыя птушкі, якія ўмеюць выконваць складаныя мелодыі. Сярод іх найбольш цікавыя амадзіны. Зебравая, рысавая, гульдавая. На выстаўкі яны прадстаўлены ў некалькіх відах. Прыгожыя яркія птушкі, абсалютна ўсе папугаі прыцягваюць увагу наведвальнікаў. Аднак найбольш эфектнымі з'яўляюцца двое – Аракеша і яго суседка какаду Кіра, якія маюць значныя памеры. Менавіта яны з'яўляюцца зоркамі выстаўкі. Прывычныя да ўвагі папугаі моцна красуюцца перад людзьмі. Большасць папугаев, прадстаўленых на выстаўкі, насельнікі экзатычных краін і далёкіх кантынентаў, а таму магчымасць убачыць такіх птушак тут выпадае рэдка. Выстаўка «Свет вялікіх папугаяў і пеўчых птушак» будзе доўжыцца да 18 снежня. Наведаць яе можна штодня з панядзелка па нядзелю. Кошт дарослага квітка 4 рублі, дзіцячага 3. Спяшайцеся атрымаць асалоду ад яркіх фарбаў і экзатычнага гучання птушак.